Вітанне, мы з вами у горадзе Орша, ці Ворша. І я, Сяржук Долгашу, сёння распавяду трошкі пра гэта чароўнае месца. І пачнем мы сёння з вакзалу. Вось то месца, якое проста немагчыма абмінуць. І кожны шанец, кожны беларус быў на вакзале ў горадзе Орша і ці праезжаў як-небудзь. Гэта, можна казаць, такі асноўны вузел. Вось Віцебшчыны. Ну для мяне гэта таксама такое сімвалічнае месца. Адсюль пачыналася дарога мая. Там калі я пераехаў жыць у Магілёў, таксама з Аршанчыны. Таксама з гэтага вакзалу адпраўляўся дызель на Магілёў. Таксама любёнае месца гэта Віцебск. Калі там пачынаючы яшчэ школьнікамі мы ездзілі і тусавалі першыя там рок-канцэрты, таксама Полацак, дзе адбываліся там фестываль Рок-Полнач у Віцебску падчас славянскага базару. І вось нашы тусовачкі, нашы такі нефармальныя жыццёвыя прыгоды вось пачыналіся з вакзалу. Вакзал быў пабудаваны па канец вось 19-го стагоддзя, ён быў драўляны, а потым уже ў пачатку 20-га зрабілі вось, ну, блізка падобнага да гэтага. Там былі такі вялікія вежы, такі зубчаты, вельмі прыгожы быў вакзал, а ўжо пасля вайны яго перабудавалі і сёння адбылася ўжо бліжэйшыя гады, у 2000-х адбылася рэстаўрацыя, і вось мы маем такі аршанскі вакзал. Ну вось яшчэ адно знакавае месца, гэта музей Караткевіча. Тут ён не жыў, гэта будынак пачатку 20-го стагоддзя, але тут зрабілі вельмі файны музей і ў 2000 годзе зрабілі адкрыццё. Да гэтага таксама былі экспазіцыі, тут розныя музейныя. І чым сімвалічна месца? Ну, па-першае, Караткевіч. Гэта зорка, гэта аўтар, які проста прывёў мяне нават да беларушчыны. І па-другое, вельмі цікавыя экспазіцыі, звязаны з жыццём, з творчасцю Уладзіміра Караткевіча. І па-другое, тут адбываліся заўсёды канцэрты. Я ведаў пра музей Караткевіча па канцэртах. Паўсюль аб'явкі, тут будзе рок-канцэрт, прыїжджаем цэлым натоўпам, ідзем на канцэрт. Ну і так адначасова глядзім, там чытаем кніжкі, праглядаем Караткевіча. Ну а потым уже, канешне ж, прыїжджаў свядома паглядзець экспазіцыю, пачытаць, паглядзець яго вось асабістыя рэчы і так далей. Зараз сітуацыя не вельмі прыемная з музеем, там змянілі кіраўніцтва і напрыклад, прабіцца з канцэртам ці з нейкай цікавай імпрэзай вельмі складана. Калі раней тут было проста цэнтр творчасці, цэнтр беларушчыны, то зараз там выстава экзатычных жывотных. Дом Уладзіміра Караткевіча, дзе ён жыў пасля вайны, а пасля ўжо, калі з'ехаў Мінск, тут жылі яго бацькі. Вось самы гэты дом мог бы быць у Воршы такім класным цэнтрам творчасці, цэнтрам культуры. На жаль, мы не маем тут у Воршы такога. Каб далучыліся актыўныя людзі, там улады і так далей, таму што дом прадаецца. І з гэтага магло б быць атрымацца вельмі класная пляцоўка. Праўда, месца сілы,
Аршыца з аднаго боку, Дняпро. І вось тут яны сустракаюцца. Яшчэ продкі лічылі, што гэта ёсць сапраўднае месца сілы, там, дзе зліваюцца дзве ракі. І сама назва Орша, Аршыца. І тут будавалася гарадзішча, тут быў самы першы мураваны вялікі замак. Пра гэта пісалі Караткевіч, шмат хто яшчэ, кожны згадвае Дняпро, і Орша для мяне, вось гэта Дняпро, гэта Аршыца. І што адбывалася тут? Тут я сустрэў першае каханне. Тут я таксама браў дудачку, сідаў і вучыўся іграць на першай дудцы сваёй. Тут мы ладзілі нават міні-канцэрты, бралі гітару, збіраліся і гралі. І, канешне, віно, лета. Вясна, восень, вось адбывалася тут. Гарадзішча, Дняпро, самае такое прыроднае, самае такое настальгічнае. Гістарычнае месца Аршанскае гарадзішча. В 11 стагоддзі тут было гарадзішча. І вось дата 67 год, але лічыцца ў крыніцах, што Орш ужо пачала існаваць ужо ў 20-х. У 67-м гэта было ў летапісах узгадана. І вось на гэтым месцы, на месцы гарадзішча стварылі, вось пачалі будаваць замак Аршанскі. Канешне, захоплівалі гэты замак, маскалі сядзелі тут з 1500 па 1503, яго не маглі ўзяць, а потым абаранілі. В 514 годзе, вядома, на Крапівінскім полі была магутная бітва, вядомая на всю Еўропу, калі князь Аштрожскі і войска ВКЛ перамаглі маскоўскія войскі, якія былі ў некалькі разоў, іх было больш. Для мяне гэта месца таксама сімвалічнае. Тут збіраліся тусоўкі нефармалаў. Там называлі нас там валасатыя. Мы збіраліся тут і кожны раз, куды паедзеш, паедзем на гарадзішча. І заўсёды тут і спявалі, і сідзелі, нейкі гутаркі. Ну і піва таксама пілі, тут можна было выпіваць нешта. І былі нават такія сітуацыі, калі мясцовыя гопнікі проста нападалі. І памятаю такую карціну, калі вось сідзяць тут такі все знаёмыя, і тут аднекуль вот знізу пачынаюць бегчы нейкі дзікі такі пацаны раёншчыкі і пачынаюць іх жорстка збіваць. І гэта карціна, калі бачу, кагосьці б'юць, іх там вельмі шмат, а нас усяго там 3-4 чалавекі, ты не ведаеш, што рабіць, всё. Хана капут, і тут я бачу, як з таго боку лятуць ужо нашы, іх там яшчэ больш. Ну і крацей, вось гэтых гопнікаў перамаглі, яны туды летелі, кубарем каціліся з гэтага гарадзішча. Вось бітва, тут былі бітвы, і гэта адна толькі, а і ў 500-х годах, і ў маім юнацтве і маладосці вось тут прыходзілася змагацца за гэта месца, за гэта гарадзішча і вось несці ў масы гісторыю і культуру. Кароль польскі Жыгімонт Ваза і разам з канцлерам Львом Сапега прывезлі сюды Оршу езуітаў і стварылі вось эту прыгажосць езуіцкі калегіум. Тут навучаліся, тут жылі, і гэта, можна казаць, была вышэйшая адукацыйная ўстанова. Ну а сёння маем ужо, можна казаць, адрэстаўраваны помнік архітэктуры. З майго юнацтва тут былі толькі падмуркі, некалькі сценаў і ўсё. А вось зрабілі, адрэстаўравалі і атрымалася такая прыгажасць. І цікавы момант, што Орша была ўнікальным горадам, таму што гэта такі гарадок, у якім было вельмі шмат цэркваў, кляштароў, сабораў. Тут было столькі ордэнаў, і дамініканцы, і базыльяні, і езуіты, і праваслаўны прыход. І вось все было тут у храмах, все было у саборах, у кляштарах. І вось пасля таго, як
адбыўся падзел Рэчы Паспалітай, першы адразу ўсё зачынілася, і ўжо ў камуністычныя часы, там 50-е, 60-е, асноўная частка ўсіх пабудоў было зруйнавана, і весь гістарычны цэнтр знік. Аршанскі гарадскі млын быў пабудаваны ў пачатку 20-го стагоддзя, 1902 год прыблізна. Зараз тут месціцца этнаграфічны музей, таксама цікавыя экспазіцыі, там і быт прадстаўлены беларусаў, і розныя прылады працы, і цікавыя рушнікі і народны строй можна пабачыць. Для мяне гэта месца таксама па-свойму гістарычна, таму што вось тут мы збіраліся зноў сваёй нефармальнай браціяй заўсёды. Ці гэта гарадзішча, ці гэта млын. Пойдзем на млын, пасядзім. І таксама вечары, нейкія канцэрты, спевы і так далей. Ось млын больш за ўсё гэтым і запомнім. Нават ёсць інструменты прадстаўлены крыху. Што казаць пра традыцыйныя інструменты, вось цымбалы, скрыпка і горшы нават па сённяшні дзень вось там быў скрыпач і памёр там год таму, вельмі добра граў на скрыпцы, 90 год ім было. І вось такая сапраўдная капэла, капэла музыкаў маглі быць. Гэта ўжо пазней гармоніка, спачатку гэта скрыпка, бубен, цымбалы маглі таксама. Шархуны гэта інструменты, які вешалі на коні, але таксама як музычны інструмент выкарыстоўваўся. Усе мои землякі ведаюць дакладна Караткевіча і такое месца як Чебурашка. Вось была такая кафешка Чебурашка, знаходзілася там. І нават там забівалі сустрэчу. Не было тэлефонаў, нічога не было. І просто сустракаемся а 5 вечара каля Чебурашкі і ўсё. І збіраліся і там пачыналі аршанскае жыццё тулік. Так, такое месца, калі малыя былі, вазілі туды нейкія пірожкі, там марошкі пакушаць. І роўна насупраць кафе Чабуречнае. Ужо таксама няма. Там ужо можна было ў гарачыцельны напой і чабурэкі смачаным паесці. Вось два такіх культавых месца. Мала каму я расказваў, што я праходзіў практыку, і калі скончыў у Магілёве вучэльню на кухара, я адбываў практыку і працаваў у розных месцах. Адно з іх гэта ў Магілёве кафе «Смажанка», адно вось кафе «Марі». І было так сказаць, што не ўсё вельмі прыемна. Былі жорсткія выпадкі, калі трэба мне там маладому кухару вельмі хутка выконваць загад, рабіць смажанкі, рабіць нейкія чабурэкі, там бутерброды, і гэта вельмі хутка рэжыцца, ўсё робіцца. І я сабе проста аднойчы парэзаў палец. І прыходзіць галоўны там этот повар, ці хто там, і кажа: "Не, мне это не калыша, проста рабі ўсё роўна", то есть, а мне кроў. Ну, вось рабіў чабурэкі, они былі такія кровавыя чабурэкі, і потом всё паехала кудысь. То есть, парушэння былі такія, ну, жорсткія былі моманты, як гэта всё псавалася, як трэба было замачваць у вуксусе мяса ці розныя там прадукты харчавання. І а потом это всё ехала туды далей, у цэнтр, і там таксама была такая кафе, дзе ўжо ўсё гэта елі, прадавалася і так далей. Аршанскі рынак. Все яго ведалі, все сюды прыйджалі, можна казаць, кожныя выходныя трэба нешта купіць, едзем сюды на рынак. Прадалі там карову і трэба купіць сярожкі дублёнку новую там і так далей. Памятаю гэты мост, напрыклад, заўсёды сядзелі нейкія людзі, прадавалі сушоную рыбу там, нейкія яшчэ рэчы. Памятаю, што драўляныя сталы вялікія і там всё прадавалі. І нейкія модныя джынсы, і вось па сабе памятаю, што заўсёды хацелася купіць нешта каляровае. І з гэтага ўсе смяяліся: "Ты што, дзевачка, ты што, якое?" І мужчынка гэта было заўсёды
нешта шэренькае ці чорненькае, ну бывае максімум блакітнае. Прыходзілася гандляваць, ураджай бульбы добрай мяне прывозіць, хочаш трошкі зарабіць, вось сядзі, прадавай гэта ўсё і сядзіш, прадаеш. Вось тут і сканчаецца наша падарожжа. Менавіта тут быў прыпынак Орша Барань Балбасавай. І пасля вось сіх вандровак, падарожжаў, заўсёды я вяртаўся сюды, каб паехаць дадому. Там і блізка вёска мая Тарчылава, і вось адсюль адыходзілі аўтобусы. Самы апошні быў 12 ночы, і вось трэба было паспець на яго заўсёды, каб прыехаць 17 кілометраў да родных мясцінаў. Зноў-такі хочацца ўзгадаць той гістарычны момант, калі горад Оршу лічылі месцам манастырскім, калі тут было столькі розных пабудоў гістарычных, кляштароў, царкваў і так далей. Прайшоў час, я сустракаю людзей, якія кажуць, мы не паедзем в Оршу, там адны турмы, і там каля трох турм, і там месца турмаў, там ўсё такое. Таму я кажу, каб гісторыя вярталася, каб ведалі гісторыю ўсе мы, і больш цікавіліся сваім месцам, сваім горадам, і кожны раз вярталіся. Сёння, напрыклад, я даведаўся нават, яшчэ больш сёння хожу з новым поглядам, з новым бачаннем, размаўлялі з людзьмі, там з музейшчыкамі і нанова адкрываю для сябе гэты горад. І я думаю, гэта цуд.